У гэтым годзе ў Беларусі плануецца ўвесці 4 мільёны квадратных метраў жылля. План па Гомельскай вобласці 485 тысяч. Пры гэтым банкаўскія крэдытныя рэсурсы, якія накіроўваюцца на жыллёвае будаўніцтва, павінны скласці больш за 980 мільёнаў рублёў. З рэальнасцю ажыццяўлення гэтых планаў нашы карэспандэнты азнаёміліся на прыкладзе Мазыра. Сярод новаўвядзенняў, якія прадугледжаны адпаведным рашэннем Савета міністраў, будаўніцтва шматкватэрных дамоў выключна ў энергаэфектыўным выкананні. Апрача таго, у некаторых дамах электраэнергія павінна выкарыстоўвацца для ацяплення і водазабеспячэння. Пакуль гэта ў пэўнай ступені эксперымент, але пасля ўвядзення ў эксплуатацыю беларускай атамнай станцыі такое жыллё стане масавай з'явай. Апрача таго, аблвыканкамам даручана аказваць садзейнічанне грамадзянам у будаўніцтве індывідуальнага жылля. Непасрэдна ў Мазыры даволі значнай папулярнасцю карыстаюцца таўнхаусы. Першыя некалькі такіх дамоў пабудавалі летась, і ўсе яны былі прададзены жыхарам горада. Сёння ў стадыі будаўніцтва яшчэ 5 кватэр, і пуставаць яны яўна не будуць. Нават нягледзячы на тое, што кошт квадратнага метра тут недзе на 200 рублёў больш, чым у панэльнай шматпавярхоўцы. На сегодняшний день наша строительная отрасль в Мазыре вот только второй год строит таунхаусы, но пока что все, что строится, все населением востребовано и раскупается. Где-то многодетные, которые состоят на очереди с господдержкой, а где-то люди за счет собственных средств и кредитов банков на общих основаниях. Условия и качество жилья лучше, и небольшая делянка, где человек может и машину припарковать, какую-то зону барбекю сделать и деткам поставить маленькую игровую площадку. План по будаўніцтве жилья у Мазыры выкануть обовязково. Варианты у райвыканкаме нават не разглядаются. Іншая справа, что з'явление новых микрорайонов стварае проблему недахопу ці увогуле адсутнасці ў іх школьных і дашкольных устаноў. У Мазыры яна аказалася настолькі вострай, што ў гэтым месяцы ў адным з раёнаў, дзе пражывае шмат маладых сем'яў, пачалі будаўніцтва дзіцячага сада. Аб'ект, які знаходзіцца на асабістым кантролі старшыні аблвыканкама, плануецца здаць у эксплуатацыю ўжо напрыканцы гэтага года. Па словах мясцовых жыхароў, працуюць будаўнікі вельмі актыўна і на працягу практычна ўсяго светлавога дня. А таму можна спадзявацца, што са сваёй задачай яны справяцца. Мы сабіраліся летам буквально в следующем отдавать ребенка. Нам бы пришлось его возить, ну, сыновки 4 буквально, чтобы в ясли отдать, понимаете? А в связи с этой постройкой, ну, я надеюсь, ситуация улучшится не только для нас, но и для всех. Абсолютно молодой район. И то, что решили построить детский сад, это необходимость, потому что дети, родители вынуждены детей своих водить в другие районы. Вы понимаете, все-таки хочется поближе завести ребенка, чтобы быть более свободным. Раньше заехать на работу, приехать поздно с работы, ездить по району, собирать по всему городу детей, это нецелесообразно. Поэтому, мне кажется, когда вот микрорайоны целые застраивают, необходимо и предусматривать инфраструктуру, в частности, детские сады. Алёся Сюрова, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» с Мазыра.